Добрага ранку! Усім самага добрага дня! І самых добрых сяброў! І самых добрых спраў! І самых добрых падарункаў! І ўсяго самага добрага! Ага, вас здзіўляе, чаму мы сёння так много разоў паўтараем добры, добрага, добрыя? Ага. А ўсё таму, што сёння святкуецца дзень дабрыні. Ніколі не чулі пра такое свята? Цяпер будзеце ведаць. Ага. Па традыцыі ў гэты дзень адзін аднаму дораць кветкі. А якія? Любыя. Галоўнае, каб падарунак быў ад чыстага сэрца. І якія кветкі вы падорыце мне? А ты нам якія? Хітранькія. Я першая запыталася. А я не люблю ведаць, які падарунак атрымаю. Я люблю сюрпрызы. А я наадварот. Жадаю ведаць, што атрымаю. А што, калі мне падарунак не спадабаецца? І ты вернеш яго назад? Вядома, нашто мне не патрэбны падарунак? Але гэта неветліва. Гэта яшчэ хто сказаў? Я ведаю правілы ветлівасці. Хіба ёсць правілы, як падарункі ўручаць? Вядома. Ніколі пра такія не чула. П'ятачка, расказвай хутчэй. Давайте уявім, што вам падарылі вось такую прыгожую коробачку. Ага, а што ў ёй? Глядзі сама. Фі, у мяне такое ўжо ёсць. І вось тут, Кася, ты зрабіла памылку. Гэта яшчэ чаму? Таму што такога ў правілах ветлівасці няма. Давайте разам пагуляем у падарункі. Толькі спачатку нам падрыхтавацца трэба. Добра, вы рыхтуйцеся, а мы з гледачамі пакуль што мультфільм паглядзім. Паўтараем. Вам падарылі коробачку, а ў ёй ляжыць тое, што ў вас ужо ёсць. Што рабіць? Я тут жа вярну яе. Мне два аднолькавых падарунка не трэба. А ты што будзеш рабіць, Лесік? Я возьму гэты падарунак, але пасля стану сумным. І хто з нас зрабіў правільна? Не Кася і не Лесік. Быць такога не можа. Біятачка, а як зрабіць правільна? Ветлівая асоба у любым выпадку падзякуе за падарунак. А калі ён мне не падабаецца? Нават выгляду не трэба паказваць, што табе падарунак не падабаецца. А можна непатрэбны падарунак потым падарыць каму-небудзь яшчэ? Толькі глядзіце, каб такі падарунак не трапіў у рукі таму, хто яго вам падарыў. А потым табе зноў падораць гэты ж падаруначак. А потым яго яшчэ разочак падораць. А я заўсёды цікаўлюся, што імяніннік жадае атрымаць у падарунак. А я уважліва прыглядаюся да свайго сябра, чым ён цікавіцца, што любіць і разумею, што трэба падарыць. Ой, вы мяне сваімі падарункамі трошкі заблыталі. Хто каму дорыць, хто зноў аддае. Ты, Кася, памятай, што за любы падарунак трэба падзякаваць. Ой, а мне здаецца, што з самага ранку нехта абяцаў кветкі. Давайте усе разам пабудзем добрымі чараўнікамі. Заплюшчым вочы і скажам чароўныя словы. Крэкс, пэкс, фэкс, кветкі, з'явіцеся! Здорова як! Добрыя думкі часцей за ўсё здзяйсняюцца. І зараз, можа, паглядзім вельмі добры мультфільм. З задавальненнем! А вось вы ведаеце, што ёсць спецыяльныя практыкаванні, каб стаць больш добрымі? Ого! Можна навучыцца быць дабрэйшымі? Можна. Нам з гледачамі вельмі цікава пра гэта даведацца, так, сябры? Першае правіла. Трэба больш гаварыць кампліментаў адзін аднаму. А калі няма за што гэтыя кампліменты гаварыць? Чаму не пажадаць цудоўнага дня ці падзякаваць за прыгожую усмешку? Ці пахваліць за акуратную прычоску? Ці за прыгожы малюнак? Чым больш добрых слоў скажаце вы, тым больш добрых слоў пачуеце ў адказ. Гэта зусім не складана. І яшчэ раіць кожны вечар узгадваць усе самыя прыемныя моманты дня. А дрэнныя моманты?
дрэннае можна не ўспамінаць. І яшчэ абавязкова трэба ўзгадваць тых людзей, якія сказалі вам добрае слова ці дапамаглі ў якой-небудзь справе. Сябры, паспрабуйце, калі ласка, і адразу адчуйце, як вы становіцеся больш добрымі і пазітыўнымі. А зараз я прапаную паглядзець які-небудзь добры мультфільм. Мы толькі што атрымалі малюнкі ад нашых гледачоў. І на малюнках вельмі прыгожыя і вясёлыя героі. Ой, ды тут ты намалявана, Біятачка. І ты, Лесік. І жар-птушка да нас прыляцела. І на малюнку усе танцуюць. Гэта намалявала наша добрая знаёмая дзяўчынка Ганначка Радоўня з горада Мазыра Гомельскай вобласці. А яшчэ адзін малюнак мы атрымалі ад Эвеліны Сіпаковай з аграгарадка Падкраечы Бярозаўскага раёна Брэсцкай вобласці. На малюнку і Кася, і Лесік, і вядучы Добраранка, і сама мастачка Эля. А вось яшчэ адна парада. Часцей малюйце сваіх сяброў. Толькі на малюнках яны павінны быць у вельмі добрым настроі. Як спяваецца ў вядомай песні «Ад усмешкі хмуры дзень святлей». А у каго з вас сумныя сябры? Цудоўна, што такіх дзяцей не шмат. І ў нас да вас просьба. Калі ласка, скажыце як мага больш добрых слоў свайму сумнаму сябру. Можаце расказаць што-небудзь вясёлае. І калі ваш сябр усміхнецца ў адказ, лічыце, што ваша важная місія выканана. І на адно шчаслівае дзіця стала больш. І вам стане таксама трошкі весялей. А мы просім усіх намаляваць сваіх лепшых сяброў і даслаць нам. Толькі адна ўмова, памятаеце? Усе дзеці на малюнках павінны усміхацца. І яшчэ, калі ласка, напішыце пра свайго самага лепшага сябра. Можа, потым мы складзем вялікую кнігу пра вашых сяброў. І вашы аповеды будуць вывучаць на уроках беларускай літаратуры. Нагадваем адрас, куды вашы лісты адпраўляць. 220 114, горад Мінск, вуліца Макаёнка 9. Ці можна скарыстацца электроннай поштай. А зараз для ўсіх лепшых сяброў наш чарговы мультфільм. Я вельмі хачу пабегчы ў школу. Таму што добра вывучыла ўсё, што задавалі на дом? Не, таму што хачу сустрэцца са сваімі школьнымі сябрамі. Тады пабеглі! Толькі давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. А яна адбудзецца заўтра зранку. У нашым добраранку! Не праспіце!